Месцам размяшчэння памятнай таблічкі з унікальным QR-кодам стала аптэка па вуліцы Пеняскова. Гэта адзін з аб'ектаў гомельскага гандлёва-вытворчага рэспубліканскага унітарнага прадпрыемства «Фармацыя», якое адным з першых далучылася да маштабнага марафону тэлерадыёкампаніі «Гомель». Участие в телемарафоне «80 лет Великой Победы» – это огромная честь для всего коллектива нашего предприятия. Это возможность каждому из нас проявить свою гражданскую позицию и показать, что мы за мир, независимость, единство, что мы помним и чтим нашу историю. Шанаваць памяць продкаў, быць ім удзячнымі за іх подзвіг – гэта ў беларускай традыцыі. У год 80-годдзя перамогі ў вялікай айчыны шмат робіцца для таго, каб захаваць памяць пра вайну і перамогу. Захаваць не проста дзеля памяці, а для таго, каб новыя пакаленні ўсвядомілі кошты мірнага жыцця і неабходнасць берагчы яе. У калектыве прадпрыемства «Фармацыя» гэта разумее кожны. Напярэдадні 9 мая супрацоўнікі ўдзельнічаюць у розных мерапрыемствах і праектах, якія дазваляюць захоўваць памяць аб героях. Святлана Устюхова працавала на прадпрыемстве з 1967 па 2022 год. Аб яго гісторыі, ветэранах Вялікай айчыннай вайны, якія на працягу 10-годдзяў былі членамі калектыва, ведае не па чутках. На нашем предприятии всегда чтили память тех людей, которые защитили Родину в годы грозного лихолетия. Я очень большой теплотой вспоминаю Марию Иосифовну Чугункину. Ее военные заслуги отмечены орденом Великой Отечественной войны второй степени, медалью за отвагу. Сёння на прадпрыемстве берагуць традыцыю памятаць падзеі Вялікай айчыннай. Асаблівая увага надаецца падтрымцы ветэранаў і выхаванню моладзі. Наша задача хранить память о этих героях и передавать последующим поколениям, чтобы не забывали о тех страшных днях и помнили героев, которые защищали нашу землю. Гомельшчына радзіма герояў, чый подзвіг назаўжды ўпісаны ў гісторыю вялікай перамогі. Яны ішлі ў бой без страху, стаялі да смерці, аддавалі жыцці, каб сёння над нашай краінай было мірнае неба. Сучасныя беларусы памятаюць тых, хто абараняў родную зямлю, гарэў у танках, ішоў у атакі, хто ў гераічным падполлі і ў партызанскіх паходах набліжаў доўгачаканы май 1945-го. Юлія Харошына, Ганна Кустачова, Сергей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель».